Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. 14 лютага у Прайм-холе гурт Джей Морс ладзіць традыцыйны канцэрт, прысвечаны Дню закаханых. Пра тое, што гэта будзе за канцэрт, якія цікавосткі падрыхтавалі нам музыканты, і ввогуле ці не сышлі яны з музыкі ў выпуск безалкагольных напояў, мы сёння і пагаворым з лідарам гурта Уладзімірам Пугачам. Добры дзень, Владзімір. Прывітанне. Всех віншую з вяртаннем зімы. Пайшоў буйны снег толькі што. Ну, ён такі, як пішуць, цёплы лютаўскі снег. Ну, хай будзе цёплы, окей. Я толькі што адтуль. Ну, дарэчы, вы ўжо не першы раз у нас у студыі, як тут... Не першы. Ну, утульна у вас, я ўжо казаў па-за этэрам, што падабаецца мне у вас. Скажу в этэры таксама. Владзімір, а мне, дарэчы, вельмі спадабалася, вы удзельнічалі ў нашай праграме, прысвечанай пошуку нацыянальнай ідэі, ідэі X, вельмі так годна сябе паказалі. І вот, ведаеце, ёсць такія, бываюць падзеі, здараюцца ў жыцці, пасля якіх, ну вот, неяк там жыццё, там, ці светапогляд, ці яшчэ нешта мяняецца. А вот пасля ўдзелу ў гэтай праграме у вас нешта змянілася ў жыцці ці ў светапоглядзе? Не змянілася. Мне спадабаўся наш трэці госць, за якім я пазнаёмся ў этэры. І я ўвесь час задаволены і рады, калі атрымліваецца пазнаёміцца з некай прыемнай персонай. Гэта і адбылося. Але кардынальнае жыццё маего пасля гэтага не змянілася. Ну, гэта было жартаўлівае такое пытанне. Давайте да бліжэйшага канцэрта. 14 лютага, Дзень закаханых, і вот напісана, і вы анансавалі, што гэта традыцыйны канцэрт. Сапраўды ўжо не першы раз? Я не лічыў дакладна, але больш чым 5 разоў дакладна мы рабілі там канцэрты ў Прайм-холе. Менавіта на Дзень закаханых. Не толькі, але ж на Дзень закаханых 5 разоў мінімум было ўжо. Нам падабаецца гэты дзень, нам падабаецца гэтая пляцоўка, і мы з задавальненнем ладзім там гэтыя канцэрты. Ну, а чаму вот на Дзень закаханых? У вас же ж рэпертуар там не пра каханне, не такія цукровыя песні. Ну, распавядаць пра каханне можна не толькі цукрам, можна і крывёй, напрыклад. Вот цікава, дарэчы, а вот ёсць у вас такая крывавая песня пра каханне? Ой, я так не аналізаваў. Ну, есть такія з надрывам песні, ёсць больш мягкія, такія утульныя, розныя ёсць. Ёсць гучныя, ёсць такія ціхія вельмі. Але, шчыра кажучы, большасць таго, пра што мы спяваем, гэта менавіта адносіны міжду людзьмі, а не міжду там краінамі, сацыяльнымі групамі і так далее. Менавіта міжду персонамі, міжду людзьмі. Таму ўсё, што тычыцца кахання альбо нейкіх іншых моцных пачуццёў, дык гэта пра нас. Таму 14 Дзень закаханых нам пасуе вельмі. Ну, а чаму толькі паміж людзьмі? Вот, да прыкладу, песня «Беларускае золата», яна как бы пра любоў, але не паміж людзьмі. Я казаў не выключна, а большасць. Канешне, ёсць розныя песні, але калі прааналізаваць увесь рэпертуар, які ўжо такі буйны на сённяшні дзень, так большасць гэта менавіта пра нас, пра людзей. А «Беларускае золата» песнямі вельмі падабаецца, мы амаль што на кожным канцэрце спяваем, так. Ну, ёсць такія, канешне, хіты, якія ўжо людзі проста патрабуюць. Музыкі, можа, ўжо і надакучыла ім іграць, але вот людзям падабаецца. Ну, канешне, на канцэртах хочацца новае нешта іграць, але людзі ж прыходзяць і чакаюць ад цябе тое, што яны слухаюць па радыё, там уже сколькі год. Ну, падпець жа ж хочацца. Вот, да. Мы робім і то, мы робім і новае, і робім і то, што знаёма. Ну, вот пра новае. Праграма «Крылы» будзе прадстаўленая падчас гэтага канцэрта. Што сябе ўяўляе гэта працалкам? Гэта не, каб не было памылак, гэта не новы альбом гурта Джей Морс, які завецца «Крылы». Не, гэта канцэртная праграма «Крылы», якая будзе, у якой будуць і старыя песні,
і у якой будуць зусім новыя песні і старыя песні ў новых нейкіх аранжыроўках, якія мы падрыхтавалі вот, пад гэты канцэрт. Таму тыя, хто, напрыклад, былі ў тым годзе альбо раней, яны смогуць неяк упэўніцца, што праграма адрозніваецца. Это не тое ж самае, што мы гуляем кожны год одну і ту же праграму, адны і ты же песні. Не, это будет праграма адрознівацца ад таго, што мы гулялі. Будуць зусім новыя песні, будуць зусім старыя, таму што, ведаеце, як я ўжо казаў, рэпертуар у нас буйны, і у нас, калі мы згуляем все, што мы напрыдумвалі за 20 год, так это будет вельмі доўгая імпрэза. Таму мы весь час выбіраем нешта з таго, што мы назапісвалі ўвесь свой час. І такім чынам у нас атрымліваецца рабіць розныя праграмы. Вось гэтым годзе праграма будзе адрознівацца мацней, чым нейкія канцэрты мінулыя. Ёсць такая практыка ў асобных гуртоў, калі яны вот такі канцэрт робяць не дэманструючы новы альбом, а такія, каб вот агулам хіты там заспяваць, то да людзей звяртаюцца і кажуць: давайте складзем разам праграму, што вы хочаце пачуць, якія песні. Вы так робіце? Мы такое таксама рабілі, але ў апошні час мы упэўніліся, што звычайна тыя песні, якія людзі на канцэртах чакаюць, так яны гэта і выбіраюць у такіх апросніках. І мы ведаем уже дакладна, што яны хочуць, і паспрабуем большасць гэтых пытанняў неяк увасабіць у нашым канцэрце. Будуць песні, якія чакаюць. Тое, што, я гэта заву радыёсінглы, у асноўным гэта тое, што людзі ведаюць з радыё, з кліпаў і так далее. Гэта ўсё будзе. Але ж будуць і песні, якія зусім... Будуць песні, якія мы ніколі не исполнялі на канцэртах. Ніколі не выконвалі, таму што гэта вот нейкая старая забытая, як кажуць, і вот это вот цалкам новая, можа быць, это з новай праграмы, з новага альбома. І то. І цалкам забытае, што не гулялі амаль 10 год, не исполнялі. І зусім новае, што не так даўно з'явілася ў паблікі, і што мы не паспелі сыграць. Відавочна будзе «Крылы» песня, таму што праграма завецца «Крылы». Яе мы толькі аднойчы ігралі, это было на здымках Белсата, калі я не памыляюся, і ўсё, больше нідзе. І вось мы зараз бярэм у наш актыўны рэпертуар і будзем гуляць увесь год. Колькі будзе песен з альбома, які, можа быць, рыхтуецца толькі зараз? Канешне, рыхтуецца. Я вельмі спадзяюся, што мы ўсё ж такі ў гэтым годзе гэта зробім, таму што апошні альбом выходзіў, з'явіўся 4 гады таму, 15 альбо 5 ўжо, 5 гадоў таму. І в апошні час мы выпускаем альбомы кожныя 5 гадоў. 10, 15, вот я спадзяюся, што ў гэтым мы нешта паспеем зрабіць. І пасля гэтага апошняга альбома, які «Воздух» завецца, мы выпусцілі 3 сінглы, якія, напэўна, будуць у новым альбоме. І ўсе гэтыя 3 сінглы будзем іграць на канцэрце, канешне. «Блізка», «Зіма» і «Крылы». У вас такой практыкі няма. Вот спачатку мы там ціхенечка дзесьці там на рэпетыцыі падрыхтуем новы альбом, нікому не паказваючы, а потым цалкам там 12 песен забамбім. То есть вот напісалася песня. Я так думаю, мусіць такі было б карэктна рабіць, але мне так не атрымліваецца. Я не магу прыдумаць альбом за месяц, потым за месяц яго запісаць, а потым такой сюрпрайз, у нас новы альбом. Я вельмі доўга гэта все прыдумваю, потом вельмі доўга гэта все рыхтуем, ладзім аранжыроўкі, все такое. Это вельмі такі доўгі. У нас, менавіта у нас доўгі працэс. Але аднойчы было такое, што, напрыклад, альбом, які апрель у нас завецца, мы зрабілі за 40 дзён. Гэта, такі кароткі тэрмін. А пасля гэтага не атрымлівалася так. Песні прыдумваліся там год альбо 1,5 гады. Ігор Варашкевіч часам так абураецца, калі яму кажуць: вот калі у вас быў там у крамы апошні альбом, там колькі гадоў таму, чаму вот так доўга няма, чаму вот не выпускаеце там кожны год? Ладно,
кожныя 2 гады по альбоме. Ён кажа, ну чаму вот павінен быць кожны год по альбому? Глядзіце, там замежныя там выпускаюць там раз у 5 гадоў, а у вас не папракаюць тым, што раз у 5 гадоў? Канешне, папракаюць, але я не абураюся, мне такое стаўленне да гэтага, як і у Варашкевіча, паміж іншым. Мне прыемна, што людзі чакаюць ад мяне нешта, і я спадзяюся, што яны не перастануць чакаць, таму імкнуся нешта рабіць, але не атрымліваецца так хутка, як хацелось бы. Тым не менш, вот новыя песні, якія паступова рыхтуюцца да новага альбома, які будзе ці ў гэтым годзе, ці можа быць у наступным, але будзе нарэшце. Ну, я просто 5гадовая такая графік, 10, 15, ну, по ідэі, 20 тады. Но я спадзяюся, што мы паспеем. Я упэўнены на 75%, што мы паспеем. Тым не менш, вот можна сказаць, што у гэтых новых песнях, якія рыхтуюцца для новага альбома, пішуцца для новага альбома, яны вот там нешта вот іншае, вот нейкі іншая падача, іншая музычная. Кожны музыка, калі яго пытаюцца пра альбом, распавядае пра альбом, што гэты альбом вельмі адрозніваецца ад усіх альбомаў, што мы рабілі, ён самы лепшы, самы лепшы, зразумела. І ён вельмі адрозніваецца. Усе так кажуць, але як яно, мне можа падавацца, што адрозніваецца, але людзі паслухаюць, скажуць, так гэта ж звычайны 10 гадоў звычайны джиморс, які мы ведаем, які мы любім, альбо не любім, але такой же. Ну, але шчыра кажучы, мы ў гэтым годзе, я так мяркую, больш будзем эксперыментаваць з музыкальнай часткай. З тэкставай не ведаю пакуль. Уже ёсць такі эксперымент. Напрыклад, у нас будзе на Великдзень будзе сінгл, які ўжо падрыхтованы, і ён вельмі адрозніваецца ад таго, што мы рабілі ўвесь час. Я скажу, што мы такога ніколі раньш не рабілі, але трэба пачакаць яшчэ пару месяцаў. Ну, хаця бы там такую завлекалачку, чым же ж вот такі... Ну, яна будзе выхадзіць на свята менавіта, якое я только что азначыў. И все пакуль что. Ну, то есть, вот что ж там за цікавостка такая? Интрига. Интрига. То есть, инсайда пакуль что не дочакаемся. Лепш паслухаюць, калі людзі, альбо пабачаць, калі мы падрыхтуем відэо. Дарэчы, а вот этого папрока, другога папрока музыкантам, павінны ж пастаянна шукаць нейкую новую падачу, там, раз там быў там толькі гітары, а тут раз дудкі дадалі, ці там клавішы, ці рэйф там какой-нибудь. Ведаеш, што калі сам музыка хоча гэтага, калі мы самому гэта патрэбна, нешта новае, тады, канешне, але калі ён гэта пачынае рабіць, каб нейкія людзі, якія чакаюць ад яго нешта новага, былі задаволены, тады ўжо это маркетинг, а не творчасць. Трэба рабіць, ну, я так шчыра мяркую, што трэба рабіць музыку для сябе. Калі табе самому понравіцца, тады ёсць шанс, што некаму яшчэ спадабаецца. Калі табе самому не нравіцца, ты толькі робіш гэта, потому што ведаеш, ну, ёсць ужо нейкі вопыт, што вось так і так яно пакаціць. Яно будзе, барабан б'ёт, артист поёт. Трэба рабіць, каб табе самому спадабалася. Тады потым будзе не шкада, як ты жыццё сваё правёў. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, у нас у гасцях Уладзімір Пухач, лідар гурта Джейморс. Гаворым пра канцэрт, які гурт ладзіць 14 лютага ў Прайм-холе. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё, Е-прамовы. Прогноз обещает, возможно, будет солнце и даже весна. Но на душе от чего-то тревожно, может, просто я верить устал. В капле дождя дрожит электрический свет, и от тебя на свете
спасения. Северная лень. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Вучэнь у Стопцах напаў на дзвюх настаўніц. Спачатку на настаўніцу гісторыі, потым на настаўніцу геаграфіі. Першую абаранілі два вучні, якія цяпер знаходзяцца параненыя ў рэанімацыі. Потым ён напаў на настаўніцу геаграфіі. 53-гадовая настаўніца і яшчэ адзін 17-гадовы вучань загінулі. Трагедыя адбылася сёння зранку, прыкладна каля 8:10. А 10-й нападніка ўжо затрымалі. Яму 15 гадоў, яго завуць Вадзім М. Адзін з ягоных знаёмых кажа, што, верагодна, ўсё адбылося з-за адзнак. Ну, так, в детстве раньше играли, года 4 назад. Мы живем на одной улице, как бы тут. Я не знаю, из-за чего он так мог поступить. Может из-за оценок, ну, лично так мои предположения. Можно сказать, что спокойный человек, но там пил, курил, ну, это многие знали там. Заявіў знаёмы нападніка. Сёлета ў Беларусі зафіксавалі 2 выпадкі адру. Такую лічбу назвала намесніца міністра аховы здароўя і галоўная санітарная лекарка Наталья Жукова. Захворванні фіксуюцца ў суседніх з Беларуссю краінах. Ва ўкраіне 15 000 чалавек захварэлі ўжо за гэты кароткі адрэзак года. Ёсць і смяротныя выпадкі. А на Беларусі, паколькі ўзровень вакцынацыі высокі, такіх выпадкаў не так шмат. Сёлета 2, а летась 254 за год. Па Днясвіжам электрычка сутыкнулася з трактарам, паведамляюць беларускія сродкі масавай інфармацыі. Гэта была электрычка Мінск-Баранавіча, ніхто не пацярпеў. У той самы дзень на чыгунцы адбылося яшчэ 2 здарэнні з інтэрвалам у 45 хвілінаў. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з лідарам гурту Джей Морс Владзімірам Пугачам мы гаворым пра творчасць групы і пра канцэрт, які гурт будзе ладзіць у Прайм-холе 14 лютага на Дзень закаханых. Владзімір, вы расказалі пра тое, што праграма будзе такая адмысловая, незвычайная. Будуць песні як цалкам новыя, так і добра забытае старое. Чым яшчэ парадуеце? Вельмі добра забытае старое. Ну, я так... А вот давайте вот пра гэта вот вельмі добра забытае старое. То есть вот гэта тое, што нават апошнія колькі гадоў у рэпертуары гурту не было. Ну вось, напрыклад, тое, што я вот казаў, што 5 гадоў мы амаль 5 гадоў гуляем 14 лютага гэтыя канцэрты ў Прайм-холе, прысвечаныя Дню закаханых. І все гэтыя 5 год гэтыя песні не сустракаліся ў праграме. А некаторыя і значна больш, нават 10 лет. Ну, некаторыя ж ваши прыхільнікі ходзяць не толькі на канцэрт 14 лютага, на іншых канцэртах не, я маю на увазе ў гэты перыяд таксама. Ні на якіх канцэртах не іграліся гэтыя песні. Ну, напрыклад, вот якая песня? Не, я вам не скажу. Добра, ну там будзе, там, скажем, 5-7 таких вот добра забытых старых песен. Ну, одну хотя бы назовите. Ну, будет песня «Всё ночью» у нас есть, которую мы опошний раз играли. Ой-ой-ой-ой-ой. Я так думаю, 10 год тому. Ну, песня прыгожая? Вот вам самому падабаецца? Конечно, калі б яна мне не падабалася, я бы не прапанаваў сваім калегам, што давайте мы ее вспомним, да, і зробім, падрыхтуем до конца. Конечно, нам падабаецца. Я да чаго спытаўся? Я разумею, што калі б не падабалася, мы б ее зараз не падымалі. Але чаму яна была забыта? Ну, таму што калі ты існуеш 20 год, у табе адных только радыёсінглаў хапае на канцэртную праграму. Я маю на увазе вот тыя трэкі, якія ведаюць. То есть тое, што гучыць па радыё, это ж не весь наш рэпертуар, там адсоткаў 15 мусіць нашага рэпертуара. Мы можам скласці імпрэзу на 1,5 гадзіны толькі з гэтага. Але калі ты ўвесь час гэты гуляеш, табе самому уже брыдка становіцца. І таму ты мяняеш праграму і бярэш нешта, што не было радыёсінглам, што прыхільнікам тваім падабалася, але
там іншыя людзі не ведаюць или там забылі уже гэты трекі. Таму мы увесь час такую ратацыю робім. Мы не толькі радыёсінглы іграем, мы іграем тое, што забыта. Мы берем гэтыя песні, перарабляем іх, даем новыя аранжаменты і прапануем зараз. Яны, значна, на мой погляд, значна лепш зараз гучаць будуць. А мне вот цікава, мне просто асабіста вот ёсць такое, скажем, штосьці даўно напісанае, вот можа яно па нейкіх прычынах не стала хітом. Можа, вельмі рэдка там дзесьці усплывае зараз, але вот для мяне гэта вельмі дарагая песня. Вот у вас ёсць такая вот ваша песня, якая не стала хітом, можа быць, зараз не іграецца, но вот вы заўсёды думаеце, вот эта вот песня, вот я люблю, вот может быть... Хит это, на мой взгляд, такая дефиниция... То есть хит для вас особисто? Хит, принципа, на мой погляд, хит это такая дефиниция социальная. Это то, что можно померать колькостными некими штуками. Коли это нравится большасці людей, тогда это хит. Але гэта не, для меня не значит, что это лепшая песня. Ну, напрыклад, тады, ну, я так думаю, что, напрыклад, Брайан Ферри в Мінскі збірае меншую аўдыторыю, чым, напрыклад, Стас Михайлов. Але для мяне Брайан Ферри это значна лепшая музыка. То же самое и с песнями, в принципе. Песня может быть лепшей, але яна не хит, потому что у яе не заложено нейкіх таких алгарытмаў хітовых. І таму ее там не беруць на радыё, таму ее там не спяваюць падвыпіўшы і так далее. Але ж ёсць, конечно, шмат таких песен, якія... Але вот яна дарага асабіста для вас. Конечно, вот есть такие песни, да. И мы их вельмі рэдка на концертах играем. Таму что на концертах люди звычайна хацяць нешта такое, як мы кажам, качовае. А что значит алгарытмы хітовыя? Вот вы вылечили нейкі такі алгарытм, каб зрабіць песню хітом? Я ніколі гэтым не занимаюсь, але ж мы ведаем, што гэта існуе. Там шведскія сонграйтеры адзін за другім пішуць кніжкі, як ствараць хіты. Ну, такі галоўны цэнтр па вырабленню хітоў у Еўропе, Евродэнс, это ж шведы. Менавіта. Напрыклад, апошні альбом Брейнстормов был зроблены в Швеции, выдатна. Таму, конечно, яны не ведаюць нейкія хітрасці, нейкія штукі, алгарытмы, як я гэта сам назваў, як гэта робіцца. Але ж тады это маркетинг, а не музыка, я уже казаў. Вернемся крыху, вот мне просто цікава на фоне апошняга альбома Лявона Вольска, вот як ён запісаўся, дзякуючы ахвяраванням людзей, краудфандингу. Ваш альбом, вот як вы за свае грошы будете пісаць яго, там фундатары нейкія ёсць, ці давядзецца таксама вот па людзях ісці? Я не памятаю, сколькі у нас альбомаў, але там 7 альбо 8, альбо нават 9. Мы ніколі так не рабілі, увесь час мы укладаем свае грошы, і потым, калі іграем канцэрты, мы іх вяртаем назад. Такая вельмі нехітрая схема работы. Што касаецца краудфандинга, то я ніколі гэта не спрабаваў для сябе. Я неяк унутрыне не гатоў да гэтага ўсяго, пакуль што. Калі гэта твоя прафесія, я не магу сказаць, што гэта неяк некарэктна. У Лявона гэта атрымліваецца, і это вельмі добра, я за няго вельмі рады. Але для сябе я іх не магу так вырашыць, таму што для мяне это прафесія, я гэтым зарабляю свае грошы. Гэта ж не нейкае там хобі. Или у меня атрымліваецца гэта хобі, дапамажыце мне, і тады ўсё атрымаецца. Я стаўлюся да гэтага сур'ёзна, гэта моя прафесія, я гэтым зарабляю грошы, і у тым ліку я іх неяк укладаю у нешта новае, што я раблю. Пакуль што гэта схема працавала. Калі яна па нейкім ад мяне незалежачым абставінам перастане працаваць, тады, мусіць, я буду вымушаны звярнуцца да гэтай схемы таксама. Але што пакуль патрэбнасці такой не адчуваю. Вот вы сказали, зарабляю грошы, это моя профессия. Шмат хто лічыць, што музыкай, ну, калі не браць вот дзяржаўную афіцыйную попсу, музыкай у Беларусі не зарабіць. Яны памыляюцца, атрымліваецца? Ці гэта заробак такі вот чыста на сябе, вот каб пражыць, а вот... Ну, буйна не зарабіць, дакладна. На жыццё зарабіць можна,
Канешне, статыстычна гэта не ў ўсіх атрымліваецца, але можна. Но это не буйна. Это той выпадак, калі ты займаешься, ну вот кажуць, што займайся музыкай толькі тады, калі ты не можаш ёю не займацца. Вот это мой выпадак. То есть я займаюся не таму, што гэта лепшы для мяне варыянт зарабіць грошы. Мусіць есці найлепшыя. Але я вырашыў для сябе, што свой час жыццёвы я буду укладаць менавіта ў гэта. Мне гэта падабаецца. Таму што час гэта тое, што у жыцці у тваім вернуць неяк, ну, нельга, так? У тебе есть твой час нейкі адмераны ёсць. Ты сам вырашаеш, куды ты его укладаеш. Я укладаю музыку. І, дзякуй Богу, мне неяк атрымліваецца нешта зарабляць на гэтым. Дарэчы, пра зарабляць. Вот як у вас атрымаўся гэты вот праект сумесны з компанией напоевой, чтобы выпустить свой напой «Джейморс»? Ну, это... До вас пришли, ці вы пошли, пропановали? Ну, могу спочатку распавесці. Гэта, ну, сколькі існуе «Джейморс», столькі жартавалі мы самі і прыхільнікі, што патрэбны морс. І нам нават дарылі морсы пасля канцэртаў. Ну, так, мы нават год 5 таму у прайм-холе якраз прапанавалі морс гледачам, такія самапальні, варылі і прапанавалі. Але год 5 таму мы так пачалі меркаваць, што а чаму не паспрабаваць гэта зрабіць? Ну так, самі для сябе азначылі, што ось можна зрабіць. Але паза 2 гады таму адна мінская, не мінская, беларуская буйная маркетынгавая сетка нам прапанавала: давайте, хлопцы, зробім морс. І мы так... Была нечакана для нас. Мы не дамовіліся ні да чого, таму што мовы, якія нам былі прапанованы, нам не спадабаліся. Але мы тады зразумелі, што нехта яшчэ, акрамя нас, такую думку мае. І з гэтай думкай мы пражылі яшчэ год, і летам гэтым прапанавалі мінскаму заводу безалкагольных напояў. То есть вы прапанавалі? Мы прапанавалі зрабіць морс. Чаму менавіта гэта прадпрыемства? Таму што это, на мой погляд, адно з старэйшых і самыя вядомыя беларускія брэнды напояў, гэта менавіта яны. Это там Мінская 4 і Белакола. І все лето мы рыхтавалі гэта, рэцэптуру, они вельмі сур'ёзна ставяцца да гэтага ўсяго. Там было амаль што 10 дэгустацый. Мы хадзілі на гэты завод, бралі гэта белыя халаты, там хадзілі па прадпрыемству, там нейкія лабараторыі. Нам давалі в такіх маленькіх келечках спрабаваць розныя варыянты, тое-сёе. Ну і... То есть у вас не было такога, вот як бывало, глядзіш у фільмах, когда там вот прыгатаваў рэцэпт маёй бабулі соуса, і вот гэты соус пачаў вырабляць, і свайго рэцэпта не было? Это не выпадак скрипки Страдивари, нет, канешне. Гэта буйнае прадпрыемства, якое робіць все ў такіх прамысловых маштабах. Але яны выпускалі морс, паміж іншым, 10 год таму. І ім было інтарэсна зноўку прапанаваць морс. І вось все лета мы гэта рыхтавалі, і частку восені, і вось яно, дзякуй Богу, атрымалася. І мне вельмі гэта ідэя падабаецца. Ну, то есть все спачалося з рэцэптуры, і потом прадоўжылася там дызайнам, бутэлькі, і там всякімі там маркетынгавымі штукамі. Яны вырашалі, дзе гэта будзе прадавацца, але, насколькі я ведаю, предзаказаў шмат зараз. Вот на гэтымі днямі яно пачне прадавацца, паміж іншым, у Беларусі. Ну, гэта такі уклад гурту «Джейморс» у развіццё беларускага морсавага рынку. Ці вы так забяспечылі сабе пенсію? По приколу. Вот патрэбна было гэта зрабіць раней. Гэта, ну, відавочная ідэя. «Джейморс», морс.
Спачатку, я кажу, мы бы жартавалі, а потым, а чаму не зрабіць? Взялі і зрабілі. Я не ўпэўнены, што гэта праект будзе мець поспех камерцыйны. Спадзяюся на гэта, але не ўпэўнены. Але зрабіць гэта было патрэбна, ну, для сябе, каб не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы. На концерте новым морсом будете частовать людей? Я ведаю, что докладно. На 14 число призначено продаж, такі старт продажу. Ну, продаж пачнецца раней у крамах, але 14 лютага ў прайм-холе мы будзем бесплатно прапанаваць гэты морс, такое BTL-акцыя будзе. Тыя, хто прыйдуць на канцэрт, змогуць бесплатна гэты морс папіць з намі і для сябе вырашыць, ці будуць яны выкупляць далей, ці не будуць. На мой погляд, ён смачны. Ну, прабавалі, паміж іншым? Да, паспрабаваў. Ну, можа быць, як па мне, крыху вот саладкаваты, але смачны. Морс саладкаваты, так. Але гэта менавіта тое, што мне падабаецца ў ім. Вы такі сласцёныя. Ну, канешне, да. Вот насці не вельмі, потому что недостаткова солодкий, а вот наш морс самое то. Это была хвилинка рекламы на Еврорадио. Антирекламы. Ну и до концерта вернемся уже завершаючи нашу программу. Коли звычайно концерт такі вялікі працяглы, то кагосьці там, ну як кажуть, на разогрэў запрашаюць. Ну, мы апошні час не практыкуем гэтага. Мы ніколі не шукалі нікога на разогрэў, нам прапануюць час ад часу гэтыя, але збольшага мы адмаўляемся. У нас даволі доўгая праграма і не хацелася б стамляць нашых прыхільнікаў. Неяк так. 20 гадоў, вот, в прынцыпе... Ну, восені будзем святкаваць. Гэты канцэрт ніякіх адносін да гэтай даты не мае. Гэты канцэрт прысвечаны Дню закаханых. З восені мы будзем святкаваць 20-годдзе нашы. Будзе такі канцэрцік. Ну, я спадзяюся, што будзе канцэрцік. Канцэрцік, я сказаў адмыслова, ці канцэрцік, але, можа быць, там які-небудзь палац спорту, стадыён Дынама. Ну, мы зараз вырашаем гэты моменты. Ці канцэрцік, ці канцэрты, ці яшчэ нешта. Ну, мы будзем рыхтавацца да гэтага сур'ёзна. Мне уже здаецца, што даўно пора вот пэўным музыкам, а іх ёсць калектываў, становіцца зоркамі. Вот чаму ва ўкраіне ёсць там свае Акіян Эльзы, Воплі Відаплясава, там іншыя, якія збіраюць стадыёны дома нават, не кажучы ўжо там пра Мінск. Чаму у нас такога няма? Правда, адзін раз вот у мяне быў у эфіры вядомы былыя часы прадзюсар Геннадзь Шульман. І ён сказаў, што трэба укласці па беларускіх рэаліях у раскрутку як мінімум 1 мільён, а то лепей і болей долараў. Можа быць, таму вот не зоркі усе рэспубліканскага маштабу. Ну, я не ўпэўнены, што справа толькі ў грошах. Па-першае, в Украіне жыве значна больш народу, чым у нас. У нас там 10, да, мільёнаў, у іх там амаль 150, ну, крышачку менш, там 40. Таму іх просто больше. Па-другое, культура фестываляў і буйных канцэртаў, іх вельмі адрозніваецца ад нашай. У нас толькі ў апошнія гады пачалося гэта ўсё. У іх гэта працягваецца ўжо дзесяцігоддзямі. Яны звыклі з тым, што людзі ходзяць на канцэрты. У нас не так яшчэ. Я спадзяюся, што за апошнія часы, зараз, калі з'явілася столькі новых фэстаў, опен-эйраў, будзе крышачку гэта ўсё змяняцца. І людзі будуць больш ахвотна на канцэрт іх прыходзіць. А зорка — гэта вельмі такое недакладная дэфініцыя для мяне. Што такое зорка? Ну, артысту, чия музыка падабаецца. Ну, такіх артыстаў у нас шмат. Калі ты собираешь Мінск-арену, ну, напрыклад, у нас хто? Саладуха. Ну, на жаль, завершаем. 14 лютага прыходзім на зорку Джей Морс паглядзець Владзіміра Пугача і папіць морсу Джей Морс. Дзякуй вялікі, да. Дзякуй, гэта быў сумесны стрым Еўрарадыо і Е-прамова. Слухайце, у нас яшчэ шмат цікавых эфіраў.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.